9 красавіка ў беларускім хакеі ў пэўным сэнсе адбылася гістарычная падзея. Ілля Протас аддае перадачу на свайго брата Алексея, той далей на Хадсона і гол у пустую браму. Гэта першае выніковае дзеянне ў НХЛ, у якім паўдзельнічалі абодва браты. Ужо ў наступным матчы Ілля аформіў закінутую шайбу і сам. Такім чынам хлопец з Віцебска пабіў рэкорд Артёма Леўшунова і стаў самым маладым снайперам ад Беларусі ў гісторыі НХЛ. Увогуле, з'яўленне Little Pro ў старэйшай камандзе Вашынгтона з'ява, якую складана было ўявіць яшчэ ў пачатку гэтага сезона. Але гэта была ў пэўным сэнсе шокавая тэрапія, каб дапамагчы камандзе кваліфікавацца ў плэй-оф. На жаль, нягледзячы на 4 перамогі Вашынгтона ў апошніх матчах, гэтага не адбылося. Але адбыўся дэбют маладога беларуса, якога Sportsnet включыў у топ-6 найлепшых праспектаў НХЛ. Таму давайте ў гэтым выпуску раскажу вам пра Іллю Протаса, хто ён такі, як прыйшоў у хакей і чаго ўвогуле ад яго можна чакаць. Гэта YouTube канал Часнок, мяне зваць Ярослав Пісаренко. Вітанкі ўсім. Рушым наперад. Ілля Протас, як і яго брат Алексей, нарадзіўся ў Віцебску ў 2006 годзе. Дарэчы, менавіта ў гэтым годзе хакейная зборная Беларусі паказала свой лепшы ў гісторыі вынік на чэмпіянаце света. Пад кіраўніцтвам Глена Хэнлана каманда стала 6-й у рызе, а Михаил Грабоўскі ўвайшоў у топ-5 бамбардзіраў таго турніра. Эх, якія клёвыя былі часы. Таму, можа, і не дзіва, што хлопец ад самага дзяцінства ўцягваўся ў гэтую гульню. Ягоны брат Алексей у 2007 годзе ўжо займаўся хакеем. Таму маці хоккеистов водила его на тренировки разом с маленьким Ильей, той нават настойвал. Когда маленький Илья видел, что мы собираем баул, начиналась истерика. Так ему хотелось вместе с нами на лед. А бывало, что на тренировке приходилось идти пешком, это около получаса. И мы так и шли. Я тянула коляску, Алёша баул. И пока добирались, с нас 7 потов сходило. У 3 гады хлопец ужо стал заўзятарам хоккейного клуба Витебск. У сезоне 8-9 Витебск увайшоў у топ-5 регулярки, а на трибунах сидел маленький Ілля Протас. Зараз цитата Алексея про своего брата. Ему было 3, но он уже знал некоторых хоккеистов. Вернувшийся в Витебск Максим Малютин еще в те времена сидел на трибуне, а брат подходил к нему, садился и начинал что-то рассказывать. И к Константину Немирко садился, а они слушали его. Макс, возможно, не знает, но они знакомы уже давно. Тому хоккей з'явіўся ў жыцці Іллі вельмі рана. Стало зразумела, які шлях по жыцці абярэ хлопец. Але до поспеху яшчэ было довольно далёк. Я очень боялся выходить на лед. Начал покорять этот вид спорта только в 7 или даже 7,5 лет. Поначалу боялся, но когда уже вкатился, никогда не хотел бросать хоккей, потому что сильно полюбил это дело. Простое, что Ілля адразу не вельмі полюбіў заняткі на лёдзе, яго нават хотели отдать у гімнастыку, але калі глядзіш на рост хлопца, тут пытанне адразу адпадаюць. У гімнастыцы не пайшло, але пайшло ў хакей. Пры гэтым Ілле ў пэўным сэнсе было прасцей, чым яго брату Алексею. У Lil Pro перад вачыма заўсёды была ролевая модель. Ён бачыў, як да мары ішоў яго брат, з чым сутыкаўся, таму ў пэўным сэнсе быў лепей падрыхтаваны да таго, што яго чакае. Таму і крыху падаецца, што Ілле вось усё давалася прасцей. Вось прыклад. Першы візіт Алексея ў Штаты адбыўся яшчэ ў 15 гадоў, але візіт гэты быў няўдалы, бо гэты ваяж адбыўся якраз на перыяд буйнога роста хлопца, той вымахаў на 10 сантиметраў і амаль развучыўся стаяць на каньках. Той сезон быў правальным, хлопец нават думаў скончыць з хакеем. Але выратаваў віцебскі трэнер Роман Юпатаў, які параіў хлопцу адправіцца ў юнасць, а пасля ў моладзевую зборную Беларусі, якая выступала ў другім дывізіёне экстралігі. І толькі з другой спробы у Big Pro атрымалася ў Амерыцы. У Lil Pro умовы былі больш лагодныя. У 2021 годзе Ілля далучыўся да сістэмы мінскага Дынама. І каб хлопцу было зручней трэніравацца, з ім у Менск пераехалі і бацькі, якія знялі там двухпакаёўку. Просто для параўнання, Алексей Протас у Мінску жыў адзін, здымаў пакой у кватэры там нейкай пенсіянеркі. Так, тут варта дадаць, што Ілля Протас гэта дамасед, таму сям'я была побач з ім у маладым узросце. Але надоўга ў Дынама хлопец не затрымаўся. Ён не паехаў адразу ў Штаты, як калісьці зрабіў яго брат, а адразу пайшоў у моладзевую зборную у 17 і у 18 і таксама гуляў у другой лізе Беларусі. А сегодня на игре присутствовал твой брат. Было для тебя это дополнительная мотивация? Конечно, это дополнительная поддержка. Он тренировался в Витебске, приехал на игру посмотреть на мой хоккей, так сказать, как мы играли команды. Первый матч, можно сказать, официальный за сборную. У 24 годзе Ілля паступіў у Віцебскі дзяржаўны інстытут, расказваў, што онлайн вывучыўся на настаўніка фізкультуры. Дарэчы, калі цікава, сярэдні бал у школе у Іллі быў нешта каля 8. Хлопец расказваў, што старэйшы брат нават не паверыў у такое, сказаў, што вось падмануў сістэму. Але вяртаемся да хакея. Вельмі цікавы момант адбыўся, калі Ілле было 16 гадоў. Яго ў такім узросце выклікалі ў асноўную зборную Беларусі.
Міжнародных турніраў не было, але хлопца выклікалі на 3 матчы супраць Расіі і Казахстана. Можа, памятаеце, былі такія маленькія нібы турніры. Хлопец правёў у складзе толькі тыдзень, але просто фіксуем, што ўжо тады пэўная увага да Іллі Протаса была. І перад сезонам 23-24 ўжо у 17 гадоў хлопец паехаў такі ў ЗША. Там ён выступаў у Des Moines у лізе USHL. Юниорская топ-лига США. Але легко этот переезд не дался. Я еще вижу успех брата в его карьере. Понял, что нужно делать этот шаг. Было тяжело, потому что я домашний парень. Были трудности в общении с родителями, с братом. Мне очень помогло, что Леша всегда может ответить, если ему позвонить. У нас 1-часовой пояс. Мать хоккеиста рассказывала, что вариант для вяртання ў Беларусі у Іллі быў. Гэта дынамашыннік, якой выступае у МХЛ. Але, напэўна, прыклад старэйшага брата ўсё ж матываваў. Тым больш, што ў 23-м годзе ў Вашынгтон прыйшоў новы галоўны трэнер Спенсер Карберы. І менавіта ён зрабіў Алексея Протаса важным гульцом для Capitals. Калі раней ім наўпрост затыкалі дзіры ў складзе, то пры Карберы Протас гэта самастойны гулец. Якое тут вяртанне на радзіму, калі на тваіх вачах старэйшы брат пакрысе становіцца топом. Ну і пачаў Ілля свой шлях да вяршынь. У Des Moines малады хлопец правёў сезон на фланзе атакі. Толькі пасля трэнер пацікавіўся, на якой пазіцыі той гуляў раней. Калі даведаўся, што ў цэнтры, крыху здзівіўся. На пачатку сваёй амерыканскай кар'еры Ілля нават не ведаў ангельскую мову, таму не заўсёды разумеў, што яму кажа трэнер. Аднаклубнікі, канешне, не саромеліся жартаваць над хлопцам з гэтай нагоды. Однажды в магазине ребята подговорили сказать определенную фразу в адрес кассирши. Когда я это сделал, парни просто полегли со смеху. И только тогда я догадался, как переводится эта фраза. Мне стало стыдно перед девушкой, благо она не обиделась и тоже посмеялась. Короче, я поднял всем настроение. Но не буду уточнять, что же я тогда сказал. Але зараз нібыта Ілля ангельскую мову ведае даволі добра. На пачатку 24-го года Іллёй пачалі цікавіцца клубы НХЛ, што, канешне, не дзіва. На драфце таго ж года хлопца абраў Вашынгтон пад нумаром 75. Дарэчы, 5 гадоў таму Алексея Протаса абралі пад нумаром 91. Таму, калі паміж братамі ёсць нейкая канкурэнцыя ў гэтым аспекце, Ілля яе выйграў. Сезон 24-25 Ілля правёў у ОХЛ каманда Віндзор. Гэта даволі аўтарытэтная канадская ліга. Там беларус жыў з аднаклубнікам у канадскай сям'і і атрымліваў $500 у месяц. Казаў, што нават атрымлівалася нешта адкладваць. Ну, беларус. Пасля Іллю адправілі гуляць у АХЛ за Херші Берс, і там ён сапраўды даў якасці. Журналіст The Hockey News Майк Фінк пісаў: Протас не проста добры гулец, а паўнавартасны цэнтр-форвард першага звяна, які ўжо прыцягвае да сябе ўвагу АХЛ. Ён, напэўна, хутка апынецца ў камандзе НХЛ, асабліва пасля такога сезона, які ён праводзіць у свае 19 гадоў. Трэнер Херші Берс пра гульца казаў наступнае: Ён сціплы хлопец, і гэта добра, яму трэба такім і заставацца, але ён робіць на лёдзе асаблівыя рэчы і стане асаблівым гульцом. Мне падабаецца, што з ім не спяшаецца і не фарсіруюць яго развіццё. Мы папрацуем з ім яшчэ 2 гады, а потым адпусцім у галоўную каманду. Ну і вось падавалася, што ніякіх прынцыпова новых выклікаў у гэтым сезоне у Іллі Протаса не будзе. Але, як вы ўжо ведаеце, не ўсё так проста. Літаральна праз некалькі дзён галоўны трэнер Вашынгтона Спенсер Карберы прымае даволі цікавае рашэнне. У момант, калі каманда змагалася за выхад у плэй-оф, ён выклікаў у асноўны склад 19гадовага беларуса. Не праз траўмы асноўных гульцоў, а проста, каб даць камандзе пэўны імпульс. Цяжка перацаніць тое, чаго ён дасягнуў у АХЛ у гэтым годзе з пункту гледжання прадуктыўнасці. Калі паглядзець на ачкі за гульню, узрост гэта вельмі ўражліва. Гэта ўразіла і нашу арганізацыю, і трэнераў ягонага брата. АХЛ складаная ліга, Big Pro фенаменальны гулец у НХЛ, але яму спатрэбіўся час у АХЛ, каб стаць прадуктыўным у атацы. Прыйсці ў АХЛ і паказваць такую рэзультатыўнасць у яго ўзросце гэта зусім не норма, гэта экстрэмальна рэдка, гэта прыцягвае увагу. І ўжо пасля былі тыя моманты, пра якія я казаў на пачатку відэа, і першы асіст, і першы гол. Пасля таго, як у асноўны склад выклікалі Іллю Протаса, Вашынгтон не прайграў ніводнай гульні. А голам хлопец зарабіў 3 асісты і 1 гол. Дарэчы, даведаліся мы, што адным з самых любімых гульцоў Іллі з'яўляецца Александр Овечкін. Толькі ўдумайцеся, Овечкін гуляў за Вашынгтон, калі Ілля яшчэ нават не нарадзіўся. Алексей Протас перадаваў брату клюшку з аўтографам гульца, крыху пазней пазнаёміў іх і асабіста. Ужо пасля у Іллі атрымалася і згуляць з Овечкіным у адным звене. Ну і зараз яны ўжо нібыта нават і сябруюць. Пішыце ў каментарах, што думаеце пра гэтага гульца і ягоны шлях. Зараз Ілля зноў вярнуўся ў АХЛ і да канца не зразумела, што з ім будуць рабіць у наступным сезоне. Не ведаю, не факт, што захочуць так трапіцца з яго развіццём, можа дадуць яшчэ годзік попыліць у АХЛ, можа выклікуць
там у аснову некалькі раз. Але ведаеце, гэта не істотна. Істотна, што калі не сёння, дык заўтра мы будзем назіраць за дуэтам беларускіх братоў у НХЛ. Бо ведаеце, што мяне яшчэ ў братах Протасах вельмі падкупае? Што ў іх ёсць такой вось гэты лакальны патрыятызм. Яны вось віцебскія. Ну, тыпу, калі там у свой отпуск Сабаленко, не ведаю, там остров можа зняць, ці яшчэ неяк яго там правесці, то хлопцы з Вашынгтона просто едуць у Віцебск і там яшчэ і трэніруюцца. Блін, не ведаю, мяне гэта вельмі падкупае, бо я з Віцебскай обласці. Карацей, у мяне на гэтым всё. Дзякуй вялікі за прагляд, лайки, каментары, гэта заўсёды вельмі крута і вельмі нам дапамагае. Будзем чакаць добрых навін. Пакуль.